Шановныя сябры, сёння я хацеў бы пагаварыць з вами на тэму дэмаграфіі. Гэта вельмі важная тэма для любого грамадства, паколькі яшчэ з біблійных часоў колькасць насельніцтва, ці, скажем так, прырост гэтага насельніцтва заўсёды былі знакам Божага благословенства. Нездарма Пан Бог сказаў нам усім: пладзіцеся і памнажайцеся. І Беларусь у сённяшняй сітуацыі, скажем так, гэтага Божага благословенства відавочна не мае. Таму што ўжо з пачатку 90-х гадоў колькасць нашага насельніцтва неўхільна зніжаецца. Больш таго, Беларусь фактычна у пасляваенны перыяд ніколі не перасягнула магічную лічбу ў 10 мільёнаў чалавек. І гэта пры тым, што прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко некалі сцвердзіў, што ён хацеў бы бачыць Беларусь як 30-мільённую краіну. Сапраўды, тэрыторыі ў нас дастаткова, каб пракарміць і каб самарэалізавацца значна большай колькасці людзей. У чым палягае праблема? Вядома, што праблема гэтая шматбаковая. Тут задзейнічаны і псіхалагічныя, і ідэалагічныя, і, скажем так, матэрыяльныя фактары. Трэба дзейнічаць па ўсіх кірунках разам. Трэба таксама адзначыць, што дэмаграфія – гэта праблема, якая звязана са станам нашай сям'і. Сям'я – гэта тое, што стварае аснову грамадства. На сённяшні дзень у нас, на жаль, каля 70% разводаў. І гэта, вядома, не спрыяе таму, каб колькасць насельніцтва павялічылася. Адпаведна, неабходна, каб дзяржава таксама падтрымлівала сям'ю ў яе існаванні, у тым, каб яна была цвёрдай і магутнай. І нельга абмінуць таксама праблему абортаў. Пакуль ёсць аборты, цяжка гаварыць пра павелічэнне колькасці насельніцтва. 30 тысяч штогод гэта такая колькасць, якая зараз пацверджана афіцыйнай статыстыкай. Гэта прыкладна палова тых, хто нараджаецца ў нашай краіне. Гэтае самазнішчэнне нацыі трэба спыніць. Дзякуй.